годзе п'есе «Пінская шляхта» Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча спаўняецца 155 гадоў. Яна была напісаная ў 1866 годзе. Пры жыцці аўтара яна не друкавалася. Упершыню твор быў надрукаваны толькі ў 1918 годзе у часопісе «Вольная Беларусь». Пінская шляхта – гэта гарэзлівая, смешная і адначасова вельмі пазнавальная гісторыя на тэму жыцця мясцовай беларускай шляхты. У ёй апавядаецца пра фанабэрыстых і пыхлівых дробных шляхцюкоў, якія па свайму матэрыяльнаму становішчу і ладу жыцця не нашмат адрозніваюцца ад сялян. Але нягледзячы на тое, яны для сябе лічаць найвялікшай абразай, калі іх хтосьці нажывае мужикамі. У сваёй п'есе Дунін-Марцінкевіч высмейвае царскі суд і хабарніцтва чыноўнікаў, якія ж самі і парушаюць усе магчымыя законы і выносяць абсурдныя прыгаворы. Два збяднелыя, але ганарыстыя шляхцюкі Спіншын, Ціхан Пратасавіцкі і Іван Цюхай-Ліпскі п'яныя завяліся ды пабіліся паміж сабой за шляхецтва, бо другі назваў першага мужиком. Сварка бацькоў пагражае шлюбу закаханых дзяцей, дачкі Пратасавіцкага Марысі і сына Цюхай-Ліпскага Грышкі. Куторга, 60-гадовы кавалер, хоча ўзяць замуж 17-гадовую Марысю. А за гэта гатоў крыва сведчыць на карысць Ціхана Пратасавіцкага. Але на разбор справы прыязджае станавы прыстаў Кручкоў. А што адбылося далей, даведаецеся, прачытаўшы п'есу.